Добрый вечер, шановне господарство. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вечерний Витебск». Всім добрый вечер, Сяжук, вітаю цябе. Добрый вечер, Иван. Як дзень прайшоў? Дзень прайшоў. Ну і добра. Дзень прайшоў цудоўна. Я прапаную пачаць з навінак, тое, пра што пісалі ў інтэрнэце, сёння што каментавалі. Каб не замінаць час і хутчэй сустрэцца з госцямі. Не, там ва ўсялякай, як гэта... Навіне знойдзецца пра што яшчэ Усё цікавей, чым твоё... Давай. Чым твой дзень. Памятаеш, што мяне пытаўся, куды можна падзець старыя царскія манеты? Было. Адказваем. У суботу. Адну. У суботу ў Віцебску пройдзе адкрыты злёт калекцыянераў. Такое мерапрыемства пройдзе ўпершыню ў Залатым кальцы Віцебска Двіна. Там можна будзе абмяняцца не толькі прадметамі, але і не менш каштоўнай інфармацыяй. Выстава дзейнічаць толькі адзін дзень. Давно нешта мы не казалі пра нашых ратавальнікаў. Ну вось, віцяблянка Вікторыя Осіпова заваявала срэбра на міжнародных спаборніцтвах па пажарна-выратавальным спорце. Спаборніцтвы праходзілі ў Турцыі. Самым складаным выпрабаваннем апынулася штурмавая лесвіца. Як паведамляе Вітвесці Бай, дзяўчына служыць у пажарнай аварыйна-выратавальнай часці номер 5 горада Віцебска. І калі я правільна разумею, гэта та, якая знаходзіцца зараз у Білева. Ну вось, каб дамагчыся такіх вынікаў, дзяўчына пастаянна трэніруецца. Вось бачыш, што яны могуць? Тое, чаго не можам мы з табой дакладна. Ну вось нават і наступная навіна, да чаго прыводзяць правільныя трэніроўкі. Гэта вядома з вынікаў чэмпіянату Расіі па бодибілдынгу. Гэты чэмпіянат выйграў навапалачанін. Спаборніцтвы праходзілі ў Астрахані з 50, колькі гэта будзе, 500 удзельнікаў, з 500 удзельнікаў. Ілья Лукавец стаў лепшым. Тыдзень таму ён стаў абсалютным пераможцам у катэгорыі бодибілдынг на адкрытым кубку Беларусі па бодибілдынгу і фітнесу ў Магілёве. Я разумею, ты просто разгневаўся, калі пабачыў гэтага моцнага мужчыну і зразумеў, што гэта як з ратавальнай службы нам не дасягнуць такіх поспехаў з табой. Добра. Ну а зараз наступная навіна. У інтэрнэце з'явілася відэа, яно набірае папулярнасць з беларуска-літоўскай мяжы. Запіс з камер відэаназірання выклаў у сетку Дзяржпагранкамітэт. Парушальнік без дакументаў тэрмінова вырашыў эміграваць у іншую краіну, нягледзячы на тое, што прадугледжаны спецыяльныя лазы, вось лось гэты выпрабаваў плот на трываласць. Ну вось гэты безвізавы рэжым нават у дзейнасці. Дзейнічае. Добра. Навіны вельмі цікавыя, асабліва вось гэта апошняя. Іван, скажы мне, зараз уже восень такая, ну вось прыгожая, тая, якая звычайна натхняе, да? Натхняе творцу. Ты ж творчы чалавек. Творчы, але маё натхненне ніяк не звязана ні з восенню, ні з іншай пары. Верш ужо які год ты так і не напісаў, ніводнага верша за восень ніводны ты не напісаў. Я спыніўся ў 3 гады, гэта быў мой апошні верш. Першы і апошні. Добра, ну цябе ўсё, у мяне ўсё, але у нас сёння тэма восень. Цудоўная, прыгожая, такая рознакаляровая, празрыстая. Таму сёння у нас размова пойдзе пра паэзію. Так? Будзем пачынаць? Будзем пачынаць. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы. І, як мы ўжо казалі, папярэдзілі вас, што сёння ў нас размова пойдзе пра паэзію. І сёння ў нас у гасцях ужо не першы раз педагог, паэт, перакладчык Владзімір Антонович Папковіч. Добрый вечар. Добрый вечар, гаспадар Сяржук. Добры. Нагода у нас добрая для сустрэчы. Так, адразу пачнем з таго, што у вас не так даўно, у гэтым годзе выйшаў новы зборнічак. Так, на шалях лёсу. Называецца, у мяне просто ёсць яшчэ і гэта ж папярэдні, так? Гэта папярэдні. Папярэдні як ёсць, а вось новы ўжо на шалях лёсу. 17-го года ўжо. Так, прыгожы і бусел тут, і я ўжо пачытаў, нават у мяне ён ужо і падпісаны вамі. А вось, глядзіце, тут адразу, калі мы першую старонку разгарнулі і паглядзелі. І тут вось што напісана. Новы зборнік вершаў Владзіміра Папковіча традыцыйны і па форме, і паводле зместу. Вось я калі гэта прачытаў, мяне вельмі зацікавіла вось такая фармулёўка традыцыйны. Вось што вы, напрыклад, укладаеце ў паняцце традыцыйны? Чым ён традыцыйны? Ён традыцыйны у першую чаргу, як тут і напісана, па форме, таму што тут ёсць памер верша,
ёсць рыфма, ёсць усё Знакі тое, што припинку ёсць? Тому що зараз... знакі припинку ёсць з вялікай літары, там, дзе трэба, ну, радкі, звычайна, пачынаюцца з вялікай літары, таму што сучасная паэзія, я не скажу, яна лепшая ці горшая за традыцыйную, але яна не такая. Там можа быць одно слово в адным радку, два в другім, нават прыназоўнік можа быць як один радок, і я не разумею, чаму гэта. Это не значит, что это дрэнна, але мне гэта... Вы гэта не ўспрымаеце? Не звыкла. Для мяне гэта не звыкла. Я пишу, вы назвали, так сказать, мяне як педагог, і я привык до правілаў. Што гэта павінна быць так, ўсё упарадкавана, ўсё прыгожа, і каб чалавека не збіваць. Так што вось гэта форма. А што датычыць зместу, таксама я чуў такія крыху здзекі, насмешкі з такой паэзіі, што вось толькі родная вёска, маці. Састарэлыя тэмы ўжо не актуальныя. Састарэлыя тэмы. Ну, як я магу адысціся ад гэтых тэм, калі я там нарадзіўся, калі моя мама мяне, можна сказаць, без бацькі выгадавала і пусціла ў людзі, мне пра гэта думаецца. Таму я і пішу пра гэта. Вось што значыць традыцыйна. Для мяне у сэнсе традыцый вельмі вялікім быў настаўнікам Рыгор Барадулін. І ў сэнсе, як трэба адносіцца да роднай маці, якая выгадавала цябе, якая самы блізкі, самы родны табе чалавек і якая думала пра цябе да самага канца свайго жыцця. І мы таксама думаем пра яе, думаем пра родных, думаем пра вёску, але можа менш. А маці гэта, як цяпер кажуць, наша ўсё. Ну вось, гэта традыцыйна. Мне проста зацікавіла тое, што як вы зараз адгукнуліся на новыя вершы. Мне, напрыклад, я пра сябе зараз скажу, так што мне падабаюцца часам вершы чытаць, дзе, напрыклад, няма знакаў прыпынку. Таму што гэта такі... Я думаю, вы... Чытай як хочаш. Вы ведаеце, каго я зараз маю на ўвазе, так? І той жа Міша Рубін, так, піша вершы. Мне, напрыклад, цікава, як варыянты, я магу сам там расставіць знакі прыпынку, і адразу мяняецца сэнс, калі там, напрыклад, там косачку, да, а там магу і клічнік, а можа і нейкі пытальнічак паставіць. Вы ведаеце, я ацэнку звычайна нікому не даю. І прозвішчу я не хачу называць, напрыклад, у захапленні ад Алеся Разанова, хаця таксама мне здаецца, што можна было б інакш напісаць, але это яго выбар, ён так піша, і яго любяць людзі, якія яго чытаюць. Таму як я магу сказаць, не, пішыце традыцыйна. Гэта у нас у кожнага свая душа, свая манера, свой характар. Таму і Мішу я чытаю цяпер апошні час. Мы у Фейсбуку сябры. Да Фейсбуку у нас яшчэ сёння... Але я ведаю, што гэта ўжо без Фейсбуку ці іншых сетак мы абысціся не можам. Ну так, напрыклад, вось я адразу да душы, так, да душы. Я сёння вось глядзеў вашу стужку ў Фейсбуку і знайшоў, там у вас вельмі цікавыя ёсць такія двухрадкоўі, так, такія назіранні. Я кажу, такія цікавыя беларускія хоку ці хайку, як называюць. Дурноты. Ну вось, напрыклад, беларускія дурноты, добрае значэнне. А, напрыклад, вось не падабаюся. Дык што? Змяніць душу ці паліто? Што змяніць? Вось, гэта вось да вас пытанне, напрыклад. Гэта прыходзіць звычайна... Зразумела, што немагчыма щось падабацца. Гэта прыходзіць звычайна з ходу. З ходу думаеш, ну чаму я яму так не падабаюся, ці ёй? Што я зрабіў? Нічога дрэннага не зрабіў, здаецца. І тады сам сабе задаеш пытанне, і калі яшчэ зрыфмуеш, то выставляеш тады людзям, няхай пачытаюць і адкажуць мне. Чаму я не падабаюся? Што мне трэба мяняць? А мне здаецца, што, конечно, мы людзі, толькі тады людзі, калі ў нас ёсць душа. Паліто гэта не важна. Якое ты паліто апрануў, каму, можа, гэта і скажуць, не модна і гэтак далей, але ўжо ты ворагам не станеш нікому. Але калі у душы ў цябе
ты адносішся да нейкіх падзей, да нейкіх з'яў, ты не можаш гэта трываць, а некаму гэта падабаецца, то, конечно, гэта не прыводзіць да нейкіх канфліктаў часта ці супрадзеянняў. Владимир Антонович, а вось можа хопіць, напрыклад, стужкі ў Фейсбуку, і там можна кожны дзень публікаваць нейкія вершы, навошта трэба зборнік, можна ж заўсёды выдаваць, друкаваць. Друкаваць як ёсць, і адразу атрымліваць свайго чытача. Трэба мне паварочваць. Як вам зручна будзе? Мне будзе прыемна, калі размаўляеш з чалавекам, трэба глядзець яму ў вочы, ў твар, ну, ва ўсякім разе не сядзець спіной. Я так лічу, як стары настаўнік. Вы за традыцыі, за традыцыйнасць. Цяпер да вашага пытання. Таму я і вельмі шмат публікуюся ў Фейсбуку, што я ведаю. Вось я выдаў кніжку, але я яе раздаю, амаль гвалтам даю людям. Потым шкадуеце? Не, я не шкадую, ну шкадую грошы, што я заплаціў. Гэта іншая справа, не будзем так ужо душой крывіць, што мы ж цяпер платім самі грошы за выданне кніжкі, а потым думаеш, можа я прадам яе. Але я упэўніўся, што з прыходам інтэрнэта, з прыходам сетак, калі ты што робіш, паказвай гэта людзям, няхай чытаюць. Калі я бачу, што 20-30 чалавек прачыталі мой новы верш, можа, яны і не прачыталі, але лайкнулі, але ўсё-такі бачылі. Звярнулі ўвагу. І мне гэта ўжо дастаткова. Я ведаю, што кніжку ў дзень 30 чалавек не адкрые і не будзе чытаць яе да канца. Таму што я сам до конца не чытаю. Я, калі пачытаю вершы добрыя, чытаюцца памалу. Малымі порцыямі. Чытаеш, як некалі я купляў кніжкі, прыйдзеш у кнігарню, возьмеш, пагартаеш. Ай, зачапіўся за гэта. Цудоўна. І купіш яе. Цяпер усё па-іншаму. Таму я не скажу, што інтэрнэт дрэнна, хаця там і дрэннага шмат, і пустога, але для мяне гэта выйсце да людзей. Можа, мы адразу і пачытаем? Я ўжо проста гляджу, што тут шрифт дробненькі, вы сабе ўжо зрабілі нарыхтовачкі такія. Ну, я склаў вершы, якія я хацеў бы прачытаць. Справа ў тым, што я не прасачыў, ёсць яны ў кніжцы ці не, але тое, што мне падабаецца і што я хацеў прачытаць. Напрыклад, я вучыўся ў школе ў Вільянскім раёне, тады была Вілейская вобласць, была Маладзечніцкая вобласць. Ілля было мястэчка такое у нашай вёсцы. Школы не было, таму я быў вымушаны 3 гады хадзіць в суботу домов со школы з Іллі 15 вёрст кіламетраў у суботу пасля уроку, а потым у нядзельку ісці назад, каб у панядзелак справіцца на урокі. І вось недавно я ездзіў у Іллю, доўга там не быў, і прыйшоў ў гэту школу, дзе я вучыўся 3 гады. Яна яшчэ засталася. І там пабудавалі новы будынак, але стаіць і стары. І я схадзіў у той стары будынак і стаў шукаць, а дзе ж я вучыўся, дзе тая дзяўчына сядзела, на якую я ўвесь час пазіраў. І напісаў такі верш. Калі кажуць, што патрыятычны верш, гэта жыве Беларусі і так далей, то гэта, мне здаецца, таксама патрыятызм, калі я успомніў тую дзяўчынку. Той, што сядзела каля вакна. Яна сядзела злева ля вакна, а ён круціўся, як з сабой не біўся. Хлапца зусім не бачыла яна, і ён неуправляемым рабіўся, рускае слово. 3 кучаравінкі каля яе вушэй, вачэй не адрываў ад іх нябога. У свеце а нікога харашэй, і разумней не ведаў ён нікога. Яшчэ і сёння вобраз той жывы, як склаўся лёс яе. Жывецца кучарава, не павярнула ані разу галавы, у бок яго дурненька направа. Дагэтуль яшчэ, там усё хваляванне цягнецца. Цяпер мы не ведаем, дзе хто.
Мяне, ну, можа, адхіліўся крыху ад пытання. Недавно знайшлі ў гэтых жа сетках землякі, нейкі малады хлапец, кажа, што мы стварылі у аднакласніках групу хаценчыцы, гэта вёска, дзе я вучыўся 7 гадоў, дзе моя сестра выкладала у пачатковых класах. Але яны зусім іншае пакаленне. Яны нічога не ведаюць тое, што я ведаю. Учора ён мне прыслаў фотокартку, вось ваша сястрычка з класам, а там выявілася, што гэта наша суседка, прозвішча Папковіч, ён вырашыў, што гэта моя родная сестра. Я яму напісаў, што не, гэта Леаніда Григорьевна, якая была якраз з Віцебшчыны. Ну, я яшчэ, мяне вельмі хвалюе, як і вас, пытанне мовы. Можа, я пачытаю яшчэ верш. Ну, давайте, яшчэ верш пачытаем, а потым паразмаўляем яшчэ ўсё роўна. Паразмаўляем. О, наша мова, плыткая рака, што плывучы вытокаў не губляе. Я пазнаю, дзе хочаш земляка, па выгавару, як ён вымаўляе. Хоць па-турэцку загамоніць ён, публічна выкрыць я яго бяруся. Звініць, цурчыць лугоў мурожны звон у голасе нягучнай беларуса. Умовы інтанацыі свае, дасведчаны адразу іх пазнае. Так нетаропка ручаёк пяе, так мякка шэпча цішыня лясная. Я разам з вёскай раненька ўстаю, я да людзей бягу, як на спатканне, я хмельны водар роднай мовы п'ю, купаюся ў бяздонным акіяне. Антосішын Володя прыляцеў, кабета толькі мімаход зірнула, а дайце ж рады, як ён патаўсцеў, няхай бы яго качка ўбрыкнула. Я слухаю, і ўсе мае гады з мяне страсае добрая прырода. Я зноў тут свой, рахманы, малады, вучуся мове у роднага, у мудрага народа. Вось такія высловы, як няхай бы яго качка ўбрыкнула. Які замежнік гэта зразумее, што это такое. Перакласці немагчыма. Немагчыма перакласці і зразумець, што гэта. Глядзіце, таксама ў прадмове напісана, што часта ўжываецца займеннік «я», і вось побач з гэтым «я» маці, родны кут, ды незадаволенасць сабой, прага самаўдасканалення. Вось мне цікава, у горадзе, калі вас бачыш дзе-небудзь, не толькі калі я бачу, зразумела, што падыдзем, павітаемся, але часам там з транспарту, вы заўжды усміхаецеся. І калі вось кажу, што пра незадаволенасць сабой, чалавек, як заўжды усміхаецца, сапраўды ёсць нейкае такое пачуццё незадаволенасці? Ну, это вельмі цяжкое, вы мне пытанне задалі. Чаму я усміхаюся? Кажа, што не вельмі разумны чалавек, ён усміхаецца увесь час. Я нарадзіўся ў сям'і, дзе мы вельмі любілі гумар. Мы вельмі любілі гумар і жартавалі часта. І гэта можа сядзіць у мяне, у маім характары, што я не вельмі сур'ёзны чалавек. Я не вельмі, хоць я думаю, адзін на адзін застануся, я там думаю, а ці так я жыў, а вось там я зрабіў не тое, там я да мамы рэдка ездзіў, таму што і цяжка было, і там сярод усякіх гуляў забываўся, што трэба было да мамы з'ездзіць, што яна чакае, і гэтак далей. З другого боку, вы не сказалі, што Папковіч пісьменнік, там, паэт, перакладчык, але крышку і гумарыст. Вы ведаеце, што ў той жа сетцы... Калі у вас Ахрэм Недбайла прачынаецца, выйшла кніжка, вы будете смяяцца пад гэтым псеўданімам Ахрэм Недбайла. Таму, можа, нешта прыйшло, што я называю дурнота ў галаву. І я стаю смяюся. А людзі думаюць, нават адзін чалавек сустрэў мяне, кажа, а чаго ты смяешся? Я говорю, цудоўна жыць, таму і смяюся. Вось такі я магу даць адказ, але гэта людзям падабаецца. І мне самому, калі мне нехта ў адказ усміхаецца, дык гэта лепш, чым ён хмурыць бровы. А вось вам цікавей іранізаваць над сабой, ці больш над іншымі, і нейкія рэчы, не ведаю,
больш прыкмячаць у іх, чым у сябе? Ну, гэта не заўсёды пра людзей, гэта больш пра з'явы, пра тое, што адбываецца ў нашым жыцці. Тут ні ад кого гэта можа і не залежыць. Як вы прачыталі, я мог бы нешта прачытаць новае, то, што сваі. Калі вы дазволіце. Пакуль сюды дабіраліся, да, ўжо нешта гэта я з'явілася паглядзеў новае. новае. Напрыклад, вы ведаеце, зараз вельмі моднае слово «бабло». Бабло, калі занадта, зло, калі замала, не пашанцавала. Або варыянт па-руску «не павезло». Дзяўчына прыслала хлапцу пісьмо с адным толькі словам «чмо». Ну, калі сам гэта табе прыйдзе ў галаву, так і сам засмяешся. І жонка кажа часта: ты чаго ты там рагочаш? Ты што, звар'яцеў ці што? І вы заўсёды вось з гэтым нататнікам у транспарце, Не, гэта я ішоў да вас, некалькі выпісаў новых. А есть што-небудзь пра нас? Я павінен запытацца Пра вас я перад тым, напішу, як... Пра нас будзе ўжо потым. як прыйду Пост. дамоў, А, потым уже будзе. Потым у Фейсбуку Іван уже шукае. то тады пазнаеце, можа, што-то пра вас. А можа, не пазнаеце. Напрыклад, стаю тваёй зачараванай усмешкай, а ззаду цюк па галаве даўбежкай. Нормально. Нормально. Видите, таксама яшчэ бы было тут Вот я таксама... усміхаюся цяпер. Ну, і мы таксама. усміхаемся, так. Прага самаўдасканалення, вось як вы лічыце, самаўдасканаленне, гэта няспынны працэс, ці вы ўжо можаце сказаць, што ўсё? Куды ўжо? Я... Ну, ўсё ніколі не бывае, ўсё, пакуль чалавек не памёр. Ён нешта думае, калі ўжо не зусім маразматык, где он нешта думае, нешта самадаўдасканальваецца. Справа ў тым, што вось у вас гэта ёсць кніжка, я не ведаю, як пакажа на камеру гэту хату. Я покажу хату. Вот каб людзі бачылі, што я нарадзіўся ў такой хаце, правда, это вёска, тут скампанавалі, не зрабілі вёсачку, а зрабілі сцежку, але відаць, што тут зусім простая вясковая хата, у простай сям'і. І недавно у Фейсбуку было пытанне такое, ці варта чытаць нашим вучням, ну там па-руску было, чытаць Тургенева. Это не абавязкова Тургенева увогуле чытаць. Рускую літаратуру, беларускую. Я там у каментарах напісаў, што я пачаў чытаць з дзяцінства і до 20 гадоў я прачытаў амаль усю рускую класіку, хаця не ўсё разумеў, што там. Евгена Онегіна чытаў, там столькі французскіх слоў да вясковага хлапчаняці, але мне было цікава чытаць. І гэтым самым, мне здаецца, я удасканальваўся сам. Без праграмы школьнай, калі ў школе вучылі, дык я гэта ўжо не чытаў. Гэта ўжо пад прымусам рабіць неяк нецікава. Але калі чалавек любіць чытаць, пра што ён можа удасканальвацца яшчэ? З добрымі людзьмі размаўляць, з разумнымі. Але ў мяне больш было праз чытанне, я чытаў, як бы там цяжка не жылося, а мне не заўсёды лёгка жылося. З зарплаты я купляў кніжку і цяпер набіў сваю кватэру кніжкамі. І не ведаю, вы эту частку бачылі. На рускай мове, на беларускай мове, на нямецкай мове, нават некалькі кніжак на ангельскай, я крыху ведаю ангельскую. Гэта хвароба, мусіць. Гэта хвароба, гэта цяга, як да алкаголю, як да наркотыкаў. Лепей да кніг. Залежнасць. Залежнасць я купляў, цяпер ужо я іх не купляю. І, можа, не ўсе прачытаў, але я бачыў, што это разумная кніжка. І гартаў, і нейкія цытаты браў адтуль. І людзі думалі, ого, Павкоэль, дык ён жа нешта ведае. А вы перачытвалі што-небудзь з таго, што у вас ёсць, калі так нават шмат кніг? Вы ведаеце, я не буду хваліцца, што я перачытваў. У мяне так склалася жыццё, што працуючы ўжо у нас у універсітэце, была створана кафедра нямецкай мовы, шчыра кажучы, пры маім удзеле актыўным.
і тады не было у нас спецыяліста по нямецкай літаратуры, так што мне давялося чытаць шмат по-нямецку, і таму я перакладаў шмат з нямецкай мовы, чытаючы літаратуру, паэзію в асноўным я перакладаў, хаця і проза перакладзена. Зараз вот мы толькі гаварылі пра выданне кніжак. У мяне перакладзены раннія навелы Томаса Мана. І ось выходзіць серыя лаўрэатаў Нобелевскай прэміі, перакладаюць, там Маркеса пераклалі, яшчэ, я не помню, яшчэ некага з лаўрэатаў. Я пераклаў цэлую кніжку ранніх навелаў, а цяпер што рабіць? Мне людзі, якія казалі, што можа быць. Калі-небудзь. Да, калі-небудзь, а грошай няма і нідзе не знойдзем. Вот яно вісіць у мяне у інтэрнэце. Ну, в интернете можно не в будет интернете, знайти. просто в компьютере. А, у комп'ютера ёсць. Да. Ну, добра. Давайте мы зараз паглядзім, што яшчэ ў нас адбываецца ў горадзе. Так? Паглядзім афішу, а потым у нас будзе яшчэ госця. І далей будзем размаўляць пра паэзію і не толькі. І Facebook таксама. Давайте паглядзім разам афішу. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. Кинотеатр «Мир» представляет исторический триллер «Салют-7». Фильм основан на реальных событиях. Полет к станции «Салют-7» считается самым сложным полетом в истории космонавтики. Космическая станция «Салют-7» неожиданно перестает отвечать на сигналы Центра управления полетом. Принято решение об отправке на орбиту спасательной экспедиции. Космический экипаж должен найти мертвую станцию и впервые в мире провести стыковку с 20-тонной глыбой неуправляемого железа. Начало показов 13:10, 15:10 и 17:00. Арт-пространство Толстого 7 приглашает на выставку графики Анастасии Гончаровой «Там, где нас нет». Хорошо там, где нас нет. С появлением человека меняется многое, и каким именно образом зависит от нас самих. Экспрессивная графика Анастасии Гончаровой – это не столько воспроизведение действительности, сколько выражение порождаемых этой действительностью в авторе эмоциональных переживаний. Своим творчеством автор транслирует идею непосредственного эмоционального воздействия на зрителя. Выставка открыта с 11:00. В рамках гастролей Брестского академического театра драмы Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет мелодраму «Кроводуша и любовь» по мотивам произведения Фридриха Шиллера. История о Золушке столкнулась с жестокой реальностью. Деспотичный канцлер совсем не рад тому, что его единственный сын полюбил простую девушку, не способную обеспечить любимому ни карьерного роста, ни большого приданого. Коварство, подложные письма и обман станут настоящим испытанием для чувств героев. Начало спектакля в 19:00. Гэта была афіша мерапрыемстваў на заўтра. Ну а калі вы любіце прадукцыю ад кандытарскай фабрыкі «Вітьба», атрымайце шанец выйграць прыз. Збярыце 6 упаковак пірожных Snow Max і ўсе падрабязнасці знайдзіце на сайце snowmax.ігра.бай. Пакаштуйце густ удачы. Ну а я нагадаю, што сёння мы размаўляем пра паэзію сучасную, нават ужо і пра Facebook паразмаўлялі. Ну вось далучылася да нас новая госць і будзем знаёміцца. Як абяцалі ўжо госці нашай студыі. Таксама не першы раз. Гэта Ірына Радзіхоўская, студэнтка філалагічнага факультэта Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Міроновича Машэрова. Добрый вечар, Ірына. Добрый вечар. Ну і адразу, я думаю, да справы. Мы ведаем пра тое, што вы вярнуліся зараз з міжнароднага конкурса. Пераможца гэтага конкурсу. Распаведзіце крыху, што за конкурс, з кім гэта было, так? Ёсць жа і выкладчык, які дапамагаў у гэтым. Што за конкурс, як называецца, дзе ўсё адбывалася. У нас нават ёсць фотаздымачкі, таму тое, што вы нам даслалі фотаздымачкі, і можам распавесці крыху. Ну, конкурс называется «Берега дружбы». Это конкурс поэзии и творчих перекладов. И удзельнічала я ў ім з Ольгай Івановнай Русілка. Увогуле у нас былі такія творчыя пары.
настаўнік і вось вучань, хтосьці малодшы. Малодшым была я. Ольга Івановна дапамагала мне наконт маральнай падтрымкі. Яна ўсё тлумачыла, яна дапамагала крышачку няроўнасці прыбраць. А сам конкурс выглядаў як пераклады таксама творчых пар з Расіі. Увогуле удзельнічалі не толькі рускія і беларускія пісьменнікі, але і пісьменнікі з Украіны таксама, і нават з Якуціі. Гэта ось. А вось у нас з'явіліся фотаздымачкі ўжо, можам глядзець. Так, і? Мы перакладалі. Патрэбна было даслаць свае вершы, і таксама мы атрымлівалі вершы творчых пар, хтосьці аднаго чалавека, хтосьці двух, і рабілі пераклады. Потым гэтыя пераклады збіраліся, адсылаліся, і ўжо журы вырашала, што і як будзе далей. Цяпер я вярнулася з Ростова-на-Доне. Там адбываўся фінальны этап конкурсу, і уручаліся прызы. У нас дэлегацыя была 18 чалавек з Беларусі, прадстаўлялі ўсе вобласці, акрамя там Брэсцкай атрымалася. Віцебская вобласць, толькі вы адна былі ці яшчэ хтосьці? Ну, выйшла так, што з Віцебскай была я адна. Там у нас было шмат мерапрыемстваў. Увогуле фестываль цягнуўся з 6 па 8 кастрычніка. 6 было адкрыццё, 8 закрыццё, адпаведна, і шмат мерапрыемстваў падчас вось саміх гэтых дзён. Мы наведвалі школы мясцовыя, там чыталі свае вершы, знаёміліся з дзецьмі, з выкладчыкамі. Мы садзілі пісьменніцкі сквер. Нават яшчэ і добрую справу такую зрабілі. Так. Яшчэ і дрэўцы ёсць там. З рыдлёўкамі ўсё па-сапраўднаму, як патрэбна. Ну зараз, глядзіце, Ірына, вы ўжо вярнуліся, пераможца. А стаўленне выкладчыкаў змянілася неяк? Ну, ўжо ж можна там сказаць. Ну, што? Не? Ну, як яно павінна змяніцца? Мы ж гэта... Увогуле нейтральныя, добрыя, цёплыя адносіны, яны неяк былі заўсёды. Штосьці вам яшчэ разумнае хацела сказаць. Магчыма, успомню потым. Добра. А я ведаю, што у вас таксама выйшаў зборнік вершаў «Ідолта», але ён толькі пакуль што адзін асобнічак, адзін экземпляр. На жаль, і ён у вас зусім дома, як вы сказалі напярэдадні. А глядзіце, мы ўсё вось да гэтых сацыяльных сетак. Вось, напрыклад, у Владзіміра Антоновича, у яго ў Фейсбуку 900 сяброў. Я вось сёння гляну спецыяльна рыхтаваўся, думаю, пагляжу, колькі ж у чалавека сяброў у Владзіміра Антоновича. Глядь, 900. Заглянуў на старонку да Ірыны. Там 300. Разумееце, 3 разы меней. І глядзіце, у Владзіміра Антоновича вершы, там абмеркаванні ідуць. У Ірыны вершаў няма. Жартачкі. Жартачкі. Ёсць? Не вершы. Я просто глядзеў, пралістаў, так не знайшоў адразу. Вось як вы ставіцеся да гэтага, каб праз інтэрнэт таксама дэманстраваць сваю творчасць, так? Неяк баязліва крыху ці, вось... Ну, чаму не? Гэта цікава. Цяпер жа моладзь і больш старэйшае пакаленне. Усе ў гэтых сацыяльных сетках, усе ў інтэрнэце ёсць шмат спецыяльных сайтаў, на якіх людзі выкладаюць сваю творчасць, яны, каб зацікавіць большую колькасць людзей. Гэта зручна, гэта проста. І я увогуле пазітыўна стаўлюся да такіх рэчаў, таму што гэта пашырае кола чытачоў, гэта неяк стварае рэкламу, прапаганду. Але ж разумееце, як? Гэта ж такі інтэрнэт, так? Там мы ведаем, што там шмат троляў, да? Будзем называць іх, як яны ёсць, которые мы не можам іх назваць, што яны там спецыялісты ў галіне паэзіі, ці там драматургіі, шмат чаго увогуле ў мастацтве, але яны лічаць, што яны могуць выказваць сваю адзнаку, прычым вельмі эмацыйна, і гэта можа неяк, і пашкодзіць, я так думаю.
Ну, Ці адразу у вечны бан і ў чорны спіс. Ну, чаму адразу? Ведаеце, як жартуюць, што чорны піяр таксама піяр. Калі недзе ў каментарыях з'яўляецца такі троль, гэта часцей за ўсё прыцягвае таксама ўвагу, і людзей збіраецца яшчэ шмат. Я не лічу, што гэта вельмі дрэнна, таму што калі чалавек проста эмацыйна выказвае свае думкі, гэта адразу бачна, і той, хто неяк дзеліцца сваёй творчасцю, ён сам фільтруе, як яму адносіцца да таго, што робіцца пад яго творчасцю ў каментарыях. Але гэта можа пакрыўдзіць ранімую душу паэта. Вось пра гэта хацеў запытацца, Сержук, здаецца мне. Ну, так. І пра піяр зразумела. Можа пакрыўдзіць? Разумееш, пакрыўдзілі, а Ірына адразу яму вершам. Раз, вось так, і ўсё вось так. І не адным яшчэ большы піяр атрымаўся такі. Ну, магчыма, ад гэтага ніхто не застрахаваны, але ж так пакрыўдзіцца можна. Пакрыўдзіць чалавека могуць усюды. І у нейкай газеце, у часопісе таксама. І проста людзі могуць не ўспрыняць і неяк рэзка выказаць сваю думку. Ад гэтага няма нейкай... Владимир Антонович, а вы уступаеце ў нейкую палеміку, калі хто-небудзь каментуе тое, што вы пішаце, калі хто-небудзь не пагаджаецца з тым, што вы пішаце ў інтэрнэце? Вот я слухаю, я думаю, умешиваться ці нет. Справа в том, что у меня амаль такого не бывает. Я хотел сказать, что бывают комменты. А вы отключили комментарии, ці что? Але у меня не бывает, потому что у меня в основном мои были студенты, выкладчики, журналисты, письменники. Выпадковых нема. Выпадковых нема, я их одразу не принимаю. Когда я не бачу, что это за человек, про что я с ним буду говорить, я скажу щиро, что я не сустракаўся с такими резкими комментами, якія говорили, что ты пишешь, что ты лухта. Я могу сам написать про себя больше, але скажу щиро, что правда их не шмат людей, якія заходять. З 800 чоловік, коли 30, саме більше, коли фотографії є. Коли є твій образ, да ще з неким, двоїх, то його натискають на тебе, і тоді сотні, тим більше, а так 20-30 чоловік на верші. Це саме може більше 30. Я їх усіх веду, і вони мене всі ведуть. А остальні просто не лезуть. Що такі прозвища Попковича ведають, люди, і, певно, не хочуть кривдити старого. Радзіхоўскую таксама ўжо ведаюць, таму што калі шукалі госця... Ну, не так, конечно, пакуль што не так. Пакуль што не так, але ўжо ўсё, раіць, вось... Я ожидаю поспеху. Не, мы яшчэ не разыходзімся, пачакайце. Ну, так, да слова. Усё ж такі адважуся запытацца, калі ўсе тут людзі, якія карыстаюцца інтэрнэтам. Зараз вельмі папулярная такая тэма, як рэп-батлы. Што-небудзь пра гэта слыхалі? Гэта калі сучасныя маладыя людзі нават у інтэрнэце адзін з другім у вершаванай форме неяк выказваюцца. Ніколі не сачылі за гэтым? Версусы? Версусы. Так. Владимир Антонович, вам трэба падпісацца. Не будзеце. Не пишут, могут написать цудоўны верш Владимир Антонович. И еще додадут Владимир Антонович, поважаны, шановны и так далее. У меня такие сябры. А Ірина, ёсць жаданне? Ну, паспрабаваць. На батлы. Не вельмі. Не вельмі? Я, не дуже добра станоўча стаўлюся да рэпу, напэўна, але гэта мой асабісты смак. Я слухаю спецыфічную музыку. Калі бачу вось версусы, я, магчыма, пацікаўлюся, таму што, усе цікавяцца. Трэба ж ведаць, чым моладзь жыве. Вы лічыце гэта свой асаблівым талентам? Таму што, зразумела, штосьці можна там на рыхтовачкі дома зрабіць. Але ж гэта адразу, і гэта ўсё вершавана, так? І гэта павінна быць нейкая моментальная рэакцыя на тое, што табе зрабілі вы. Гэта сапраўды вельмі цікава, таму што, вось як вы і сказалі, рэакцыя павінна быць моментальная, і людзі так проста рыфмуюць. Сустракаюцца такія
песні, напэўна, як назваць творчасць. Іван больше разбирається. Нават не падкажу вам, працягвайце, калі ласка. Там сапраўды глыбокі сэнс, нечаканы глыбокі сэнс, таму што вось у чалавека няма часу, каб падрыхтавацца, няма нейкай нарыхтоўкі, нейкай базы, але ён стварае штосьці такое, над чым можна задумацца, штосьці, што можна потым і перачытаць, і яшчэ раз задумацца. Але гэта раз на раз не прыйдзецца. Ёсць ж і іншы варыянт, Чорный, скажем так. чорны варыянт, калі людзі проста рыфмуюць і Не задумываются про что. Так. Добра. Мы уже высветлили, что Владимир Антонович, он является прихильником традыцыйнай паэзіі. І паслухалі ўжо два вершы. Я думаю, зараз час і Ірыну таксама паслухаць. І мы зараз даведаемся традыцыйнай Не традыцыйнай. ці не традыцыйнай. Арыентацыі. Не паэтычнай. Паэтычнай. Традыцыйныя. Зараз прыгадаю, калі саб'юся, прабачце. Нічого страшного, робім выгляд адразу, што так і павінна быць. Што так і павінна. Дзякуй. Ось ён батл будзе. Заціхаюць агністыя зоранькі, заціхаюць малыя ўначы. Месяц, бледны, танюткі і хворанькі, срэбра кідаю косы жанчын. Сіва-чорныя куцыя хмарачкі адбіраюць у зорак святло. Воск ад свечкі маленькая гарачка, матыльку апаляе крыло. Крадучыся звярамі драпежнымі, адусюль напаўзае смуга. І з-пад веек завеямі снежнымі у бясконцасць ірвецца туга. Ветрам дрэвы хістаюцца кволыя, і пугач захаўтурна крычыць. А ў душы разгараецца полымя, і чамусьці так хочацца жыць. Усё. Цудоўна. Цудоўна? Гэта больш Трэба традыцыйнае. дадаць раунд. Ну, Што дадаць? я вам потом... Это потым будзе. Іван Всё патлумачыў вам. Всё. Раунд спадавацку вот. Глядзіце, адразу і да Ірыны пытанне, і да Владимира Антоновича. Глядзіце, раней, каб надрукаваць, каб выдаць свой зборнік, гэта ж трэба было прайсці па пэўны шлях. Так зараз усё прасцей. Захацелася, напрыклад, Ірыне, так, выдаць свой зборнік. Там мне з Іванам суаўтарстве, так, менш верагоднасці, але... магчымасць ёсць. Як магчымасць. Адразу раз і надрукавалі. Можна нават і дома надрукаваць уже. Вось як вы лічыце, гэта ж графаманы таксама, да, адразу, ўжо ім яны могуць гэта зрабіць. Гэта добра, што зараз кожны, абсалютна кожны можа выдаць свой зборнік. Як і паўсюль, мне здаецца, тут ёсць свае плюсы, свае мінусы. Вы ўжо самі адзначылі, што абсалютна кожны можа выдаць свой зборнік. Гэта я не кажу пра людзей, якія, магчыма, штосьці робяць, як ім здаецца, недастаткова добра. Я кажу пра людзей, якія могуць стварыць штосьці дрэннае наўмысна. І іх... Хаця цэнзура у нас нейкая таксама ж ёсць. І, людзі у першую чаргу самі вырашаюць, што ім рабіць. Глядзі, Ірына, калі вы выдавалі свой зборнік, вам жа таксама хтосьці праглядзеў, там, можа нешта пакрэмзаў, там сказаў, тут вось так трэба зрабіць. Ці было такое? Недзе, магчыма, мне была не дужа добрая рыфма, ці штосьці... Рытм не падыходзіў, так. Гэта, у першую чаргу, блізкі, рэдакцыя, ўсё неяк праходзіла амаль без мяне. Істотных зменаў не адбылося, калі ўжо трымалі. Добра. Вось у Владимира Антоновича ёсць такі верш «Мара жанчыны». І вось мне цікава, так ён вось... А чо? Гэта ў зборніку гэтым ёсць. Вось ці даведаліся, вось у нас зараз сядзіць дзяўчына, ці даведаліся вы, Владимир Антонович, пра што ж яны мараць? Я добра не памятаю падрабязны змест этого верша, але я ведаю, пра што марыць жанчына. Правда, зараз, зовсім недавно я слухаў такую дыскусію пра фемінізм і самастойнасць жанчыны. Жахлівыя рэчы зараз кажуце такі. Чаму? Я не буду нічога ацэнкі даваць, але маё пакаленне заўсёды
убагаўляла жанчыну, мне здавалася, што гэта вобраз, узор прыгажосці. Ну, розум, ён таксама... Не, кто-то... Ну, Про гэта паліткарэктна адказаць. Да, Вось больше так. пэўнена сказаць. Таму што узор прыгажосці у мастацтве это заўсёды. Там не імкнуліся паказаць мудрасць, а жанчына сапраўды часцей за ўсе мудрэй у сям'і. Напрыклад, яна мудрэй за мужа. Муж так лічыць, што ён заўсёды мае рацыю і часта робіць сходу, так як кажуць. И на храп. І нахрапам, і лічыць, што ён мае рацыю. А жанчыны заўсёды больш разважлівыя, больш памяркоўныя. Ну, як я магу судзіць? Я магу судзіць толькі по сваёй сям'і, маці, сёстрах, у мяне 2 сястры былі, і цяпер па жонцы і сваіх дочках. Так мы іх выхоўвалі, што не лезьце туды, куды не трэба, а думай галавой. Добра, на жаль, час у нас не так уже і не засталося, уже не Про засталося. жанчыну трэба пагаварыць. Ну, гэта асобная тэма павінна быць. Я думаю, што ўсё роўна, як бы жанчыны, якімі памяркоўнымі не былі, а мужчыны павінны іх заўжды здзіўляць. Ірына, я думаю, пагадзіцеся. Гэта ж цікава. І гэтую памяркоўнасць іх крыху так пагайдаць час ад Не часу. ўсе жанчыны памяркоўныя. Вось, не ўсе. Вот гэтых я і баюся. У добрым сэнсе. Вось. На жаль, часу ўжо няма. Дзякуй, што прыйшлі, што знайшлі час. Ірына, новых зборнікаў, яшчэ новых перамог на конкурсах, так? Новых перамог. Мы ўжо ганарымся, але каб яшчэ больш. Але гэта не галоўнае, каб былі добрыя вершы, і у вас все было добра. Владимир Антонович, здароўя яшчэ болей, і яшчэ вершу, яшчэ чакаем вершу, і можа яшчэ асобны зборнік вось гэтых дурноты, вы сказали, да, такі беларускі, вось з Фейсбуку, который таксама асобны зборнічак, гэта будзе вельмі добра. Дзякую вялікі, што прыйшлі, знайшлі час. Але не сыходзьце нікуды, давайте зараз паглядзім таксама у нас вясёлы. Не Ахрэм Нядбайла, але Саша Карэнман, давайте паглядзім. Дзякуй вам. Хто патрапіў у тэлек. Дзякуй. Ад прадзедаў спакон вякоў не засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчына. Мы поиграем в игру «Найди Янку Купалу». Пойдемте. Небольшой вопрос. Как вы думаете, где здесь Янка Купала? Вот какой? Ой, мне так стыдно. Чего? Я даже не знаю. Никто не знает. Ой. Просто нужно угадать. Чисто надо очки одеть. Ну, наверное, вот этот. Знаете, его тут нет. Бессовестный. А вот тут, смотрите, а вот тут, где Якуб Колос, а где Янка Купала? Они здесь есть. Вот Якуб Колос. Правильно. А вот Янка Купала. Все, вы угадали, справились. Точно? Да. Не розыгрыш? Нет. Просто был День белорусской культуры, мы проверяем, знают ли люди, как выглядит Янка Купала. Вот на этой фотографии можете найти Янка Купала? Можно сюда. Наверное, вот этот? Вы знаете, я вас надурил, его тут нет. Да? Посмотрите. Вот фотография, где он точно есть. Нужно выбрать, где Колос, а где Купала. Не буду. Чего? Ай, хитрая. А вот меня тоже надурили. Кто из них Янка Купала? Вот. Как вы думаете, кто из них Янка Купала? Я думала, вот этот. Знаете, здесь нет Янки Купалы, мы вас... А вот тут, смотрите, кто Колос, кто Купала. Тут точно, без обмана. Вот этот вот Янка Купала. Наоборот, вы зашли в мои фотки даже. Это Якуб Колос, это Янка Купала. Ну, они очень молодо выглядят, поэтому я их не знала. Вы тоже. Хорошего дня. Спасибо. Вы очень похожи на какого-то белорусского писателя. Вам не говорили? Ты нет ни в коем разе. Посмотрите, вот на вот этого. Вот на этого немножко. Нет, ну нисколько. Кто не это? похож. Знаете? Вот это не знаю. Да. Это Короткевич. Короткевич. Это Янка Брыль. Янка. Вопрос вам такой. Кто из них, вот из этих двух мужчин, Янка Купала, а кто Якуб Колос? Янка Купала, Якуб Колос. Наоборот. Наоборот? Ну, извините. В каком вы классе? Четвертом. Вопрос такой. Знаете ли вы, кто такой Янка Купала? Это Еще нет, да? Футболист? нет, не футболист, нет. Это когда
Когда праздник? Масленица. Когда Нет, это белорусский письменник такой. Янка Купала. А Якуб Колос кто такой? Это там театр стоит. Это тоже белорусский Якуба письменник. Колоса. Да. Вот не знаю. Ну, это просто такая игра, вы знаете, на самом деле со школьных времен тяжело запомнить. Купала слева. А вот и нет. Серьезно? Почти все ошибаются, не переживайте. Да, это Колос, это Купала. Кто на этой фотографии Янка Купала? Я не знаю. Правильно, его здесь нет. Это Короткевич, это Янка Брыль. А вот смотрите, вот здесь точно есть Янка Купала и Якуб Колос. Нужно угадать, это игра. Кто из них Колос, кто Купала. Просто угадать. Я не знаю. Попробуйте угадать. Никто не отгадывает правильно с первого раза. Слева Колос. Вот это Колос, вот это Купала. Да. И вы правильно отгадали, давайте пятерочку, вы молодец. У нас был вчера День белорусской культуры. Мы играем в игру «Найди здесь Янку Купала». Ну, слева Короткевич, справа, значит, Купала. Вот тут нет Купала, это Янка Брыль. Ну, Короткевич-то его угадал. Правильно, вы угадали, это очень круто, никто не отгадал. Вот здесь есть точно Купала и Колос. Где кто? Так. Слева Колос, справа Купала. Клево, спасибо большое, вы победитель. А еще один из них Мицкевич, а второй Луцевич. Все верно, спасибо большое. Ну и последний извечный спор. Давайте разрешим в завершении нашей рубрики. Янка Купала у нас Луцевич, а Якуб Колос Мицкевич. Вот так вот. На сегодня все. Пока. Ну вось будзем развітвацца ўжо з нашымі тэлегледачамі. Усе, хто змог даведацца ці не змог даведацца, як выглядае Купала і Колас, змогуць гэта зрабіць дзякуючы інтэрнэту, зайсці і пасмотреть, як яны выглядалі. Ну а напрыканцы нашай праграмы, каб не было... Пойдзем пісаць вершы з табой зараз. Ну, не магу абяцаць, што нешта атрымаецца, канешне. Ну, паспрабуем. Вось, ну і каб было не сумна нашым тэлегледачам, напрыканцы праграмы шоу-бэнд Фрэш. Фрэш. Ці калі па-беларуску сказаць можна, да, то шоу-гурт «Свежасць». Добра. Да заўтра. Добра, шоу-група «Фрэш», узорнага вакальнага калектыву «Рознакаляровая планета» гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. Сустракайце, усяго добрага. Станція Божий, Біла Вежі, подих ружая.